На літаратуры грунтуецца культурны ўзровень падрастаючага пакалення, кажа мой сённяшні суразмоўца Олег Грушецкі. Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з таленавітымі людзьмі краіны. Вітаю вас і хачу пачаць з вашага верша, які, я не ведаю, калі вы напісалі, я думаю, даўнавата, тым не менш, вось што мы знайшлі. Пра гэты край хачу пісаць я, пра мілы кут, што так люблю, пра Беларусь хачу казаць я, той край з маленства, дзе жыву. Дзякую шчыра, што прыгадалі, яго напісаў насамрэч вельмі даўно. Это адзін з першых вершаў, які я пачынаў сваю нізку пра Беларусь, гадоў 20, можа і болей таму. І акурат яго выкарыстоўваюць вучні ў школах на тэмах пра Беларусь. Дзякую, вельмі прыемна, што вы адшукалі менавіта яго, бо ён таксама не вельмі такі цёплы да сэрца, пасуе майму настрою тое, што я адчуваю пра Беларусь. Ну, вы, я ведаю, пачыналі з вершаў, эксперыментавалі, там розныя і хоку, і танку. І скажыце, вот усё-такі вершы вы пакінулі, перайшлі на прозу, на дзіцячую прозу? Напэўна, так. Перайшоў на прозу, зараз жа хутка будзе яшчэ мой буквар, а ён цалкам будзе вершаваны. Таму можна сказаць, што это будзе мой першы зборнік вершаваны. Ну, напэўна, лістае час ужо на вершы. Больш прозы цікавіцца, хочацца яшчэ паспрабаваць сябе ў іншых накірунках, не толькі ў прозе і ў паэзіі. Каб пісаць кнігі для дзяцей, гэта трэба, на мой погляд, мець свой асаблівы яркі талент. Таму што, вось, ну, шчыра скажу, што я хацеў унуку напісаць нешта, вот такую кніжачку напісаць. Вот не зусім мне ўдалося, таму што я лічу, што вот трэба валодаць нейкім такім пачуццём унутраным, каб дзецям было цікава. Трэба, напэўна, на пэўны час стаць самому дзіцёнкам у душы, каб зразумець, што хацелася напісаць, што хацелася сказаць. Вы ведаеце, канешне, вот тыя класікі дзіцячай літаратуры, і Карней Чуковскі, і Агнія Барто, і, можа быць, Лев Касіль, яшчэ іншыя, яны вот умелі знайсці вот такі доступ да дзіцячага сэрца. Я памятаю іх вершы да гэтага часу, я памятаю іх творы, як я зачытваўся тым же Львом Касілем. А як да вас прыйшло жаданне пісаць вот для дзяцей? Ну, таму што у вас у самога трое дзяцей. Так, і трое дзяцей, свой працоўны дзень пачынаў з дзецьмі. І заўсёды, здаецца, трэба яшчэ адчуваць тое, што я адчуваў дзіцём. Найперш трымаць гэта ў сябе. Таму заўсёды і чытаў з імі і Чуковскага, і Агнія Барто, і нашай беларускаў пісьменец. Ну, напэўна, за гэты час, калі вы пачалі пісаць, дзеці падраслі? Так. Колькі вашым дзецям? Я нават больш хачу сказаць, у мяне ўжо з'явіўся першы ўнук. І хутка, магчыма, буду пісаць і чытаць яму. Старэйшаму 27, сярэдняму 23, і дачушцы хутка будзе 12 гадоў. Ну, вось вашы кнігі і «Краіна вымярэння», і вот гэтыя пра рыцара Янку і каралеўну Мілану, яны, ну, на фальклоры заснаваныя. Я са школы яшчэ цікавіўся фальклорам, мы хадзілі на святы беларускія, купалі адзначалі. Была такая суполка беларуская, якая займалася нават вывучэннем фальклора, і што самае смешнае, хацеў нават паступіць у інстытут этнаграфіі, а толькі потым даведаўся, што это інстытут этнаграфіі фальклору. Это навуковая установа. Навуковая установа, не навучальная. А хто вы па прафесіі? У меня эканамічная прафесія, і аддзелкай займаюся шмат чым разнастайна. Фальклорныя персанажы, наколькі вот для сучасных дзяцей, для тых, якія знаходзяцца ў камп'ютары, ў гаджетах, у тэлефонах, наколькі яны папулярныя, наколькі яны цікавыя, і наколькі вот вашы кнігі, вы ж бываеце ў бібліятэках, выступаеце, і вось я ведаю, што на кніжнай выставе недаўняй вашы кнігі карысталіся попытам. Вот наколькі сучасныя дзеці ўспрымаюць вот гэтыя
фальклорныя персанажы, гэта падобна на фэнтэзі? Пачнем з таго, што камп'ютарныя гульні заснаваныя шмат на фэнтэзі. На тых жа самых хітсмокі там прысутнічаюцца рыцары. І калі браць статыстыку, якая праведзена, напрыклад, у той жа Расіі, то падлеткі ад узросту ад 14 до 17 гадоў 65% набываюць кнігі менавіта фэнтэзі і фантастыка. І да 34 гадоў таксама больш карыстаюцца менавіта набываюць фантастыку і фэнтэзі. А выдавецтва Bloomsbury, якое выдала Гаррі Поттера, яно паведала ў мінулым годзе о рэкордных прыбытках менавіта жанрах фэнтэзі. Таму яно карыстаецца сёння такой папулярнасцю, напэўна, як ніколі ад свайго заснавання. Хаця жанр дастаткова малады, ён жа сфарміраваўся як асобны жанр толькі на мяжы 19-20 стагоддзя. Але самае цікавае, што і ў беларускай літаратуры прысутнічалі элементы фэнтэзі ў таго ж Яна Баршэўскага нашага взяць, які напісаў яшчэ... фантастычнага апавядання. Это 1844 год, прабачце. А Адам Міцкевіч выкарыстоўваў беларускі фальклор яшчэ, скажам, у Свецязянкі. Это 1821 год, калі браць. Ну, але ўсё гэта папярэднікі фэнтэзі, можна сказаць, як тая ж Аліса ў краіне цудаў 1865 года. Можам взяць яшчэ Шчаўкунок і Мышыны кароль. Яна ўвогуле напісана ў 1806 годзе. Але самае цікавае, што жанр фэнтэзі развіваецца і па сённяшні дзень. Гэта не толькі ўладар пярсцёнкаў, які фактычна сфарміраваўся ўжо, але хронікі Нарніі, які напісаны Беларусі сярэдзіне мінулага стагоддзя. І сёння і ў нашай беларускай літаратуры теж Людміла Рублеўская выкарыстоўвае гэты жанр. Напрыклад, калі ўзяць серыю авантуры Прэнца Шафыровіча і узгадаць той момант, калі Радзівіл пані каханку меў стасункі з русалкаю, ад гэтага шлюбу нарадзіліся селядзі. Это ж таксама нейкі фэнтэзі, можна сказаць. Ну, вось усё-такі мы гаворым пра тое часам, што дзіцячая літаратура павінна фарміраваць у дзяцей нейкія пачуцці любові да прыроды, любові да сваёй краіны, любові да бацькоў. Ну, адным словам, хорошыя пачуцці. Вось вы лічыце, што гэта так? Абавязкова. І ў маёй кнізе таксама апавядаецца, калі ёсць такі момант, дзядуля апавядае свайму ўнуку гісторыю свайго роду. І таксама закранаецца, канешне, і любоў да бацькаўшчыны, апісваюцца нашы мясціны, якія не горшыя за тую Швейцарыю, а можа, чымсьці нават і лепшыя. Бо сам калісьці адпачываў вёсцы, там насамрэч Швейцарыя адпачывае, ну, канешне, няма тых гор, але нашы рэчкі, нашы палі, нашы кветкі, нашы яблыні, якія на сонцы могуць пералівацца, аж прасвечвацца. Ну, напрыклад, у паўночных ці ў паўднёвых краінах такой прыгажосці не знойдзеш. Вернемся да нядаўняй кніжнай выставы. Сапраўды, вашы кнігі там былі, ну, скажем, попытам карысталіся, пра гэта пісалі, пра гэта гаварылі, пра гэта паведамлялася ў друку. Гэта выдавецтва, з якім вы пастаянна працуеце? Кніжку напісаў, напэўна, гадоў 10, першую частку яе, «Рыцар'янка і каралёўна Мілана». Выдавецтва занёс адно, але цягнуўся вельмі час. А вось 4 чвэрці яны вельмі хутка ўсё арганізавалі, вельмі хутка пайшло гэта ў друк. І спадабалася тое, што гэту кніжку да гэтага выдавецтва, напэўна, разоў 5 перапісаў, каб яна адпавядала мастацкаму густу. Напэўна, гэта іх і кранула, зацікавіліся гэтай гісторыі, вось ужо трылогію выдалі. Ліліяна Фёдоровна Анцух як паставілася да кніжак? Я вельмі ўдзячны за тое, што выдалі, і яны сказалі, што яны ўзялі менавіта за мову, таму што прыгожая мова. Але, безумоўна, для гэта давялося шмат прапрацаваць і кансультаваўся з гісторыкамі нашымі, з іншымі пісьменнікамі. Ніхто не адмаўляўся, ўсе шчыра даставіліся, чыталі, пакідалі свае водгукі, што трэба выправіць, нават самі выпраўлялі, за што, безумоўна, вельмі ўдзячны, падказвалі вельмі шмат. Ну, атрымаўся такі твор, дзякуем за гэта. Не толькі мой, а з дапамогай маіх калег. Якія у вас стасункі з іншымі дзіцячымі пісьменнікамі Беларусі? Вы сутыкаецеся, размаўляеце, дзеліцеся сваімі планамі, уражаннямі? Так, безумоўна. Напэўна, дзіцячыя пісьменнікі — это такое кола не заўсёды, не толькі на выставах сустракаюцца кніжных. Напрыклад, паэтычны тэатр «Артс» доўгі час працаваў, 15 гадоў. Там заўсёды цёплыя сустрэчы праводзіліся, напэўна, з усімі пісьменнікамі, якія толькі існуюць у нашым дзіцячым асяроддзі. І Раіса Бярякова, Тацяна Сівец, вельмі прыгожая дзіцячы
проза менавіта. Безумоўна, з Алесем Бадаком, ну, амаль з усімі гучнымі імянамі. Пісьменнік і бібліятэка, пісьменнік і кнігарня. Якія вот стасункі, каб кніга ішла да чытача? Ну, зараз такі час, що треба самому рекламувати. І тут акурат, може, спотребилася і моя минула професія маркетолога. Треба в умі зробити добрий маркетинг, пропонувати читачу. Роблю ролики, відеоролики книг своїх. Ну і соціальні сітки часто використовую, стараюся. В бібліотеках буваєте? Обов'язково. На особливо є білет цієї бібліотеки. До речі, ось поетичний театр «Арт» завжди проходить на платформі бібліотек. У бібліотеки «Тьотки», а зараз останнім часом переїхала на платформу бібліотеки в Партизанському районі. З гэтага вынікаюць пытанні нашай апытанкі з нашай размовы пра дзіцячую літаратуру. Назавіце, ну, скажам, 3 дзіцячыя пісьменнікі за ўсю гісторыю нашай літаратуры, якіх вы лічыце найбольш цікавымі для дзяцей, найбольш чытаемымі. Найбольш чытаемі? Ну, Якуб Колас, Олесь Бадак. А з сучасних я б хотів назвати Касярину Ходосевич Лісовую. І другое такое пытанне, ось вы ўжо гаварылі пра гэта, але я хочу больш канкрэтна яго задаць. Кніжка для дзяцей павінна быць, ну, прыгожай. Павінна быць такой, каб яе дзіця хацела ў рукі взяць у першую чаргу за яе знешні выгляд. Наколькі важна мастацкае афармленне? Гэта, напэўна, 50% добрыя паловы першыя для пакупніка, калі ён глядзіць менавіта на малюнкі, а потым ужо ідзе тэкст. Таму мне тут вельмі пашанцавала з мастаком яшчэ першыя кнігі «Краіна вымярэння». Ён вельмі прыгожа перадаў вочы, настолькі выразна. Мы праводзілі кансультацыі менавіта з будучымі пакупнікамі, з бацькамі, якія маглі купіць гэтую кнігу, і яны абралі самі яго. І, безумоўна ж, я прапанаваў яго, калі мяне спыталі ў выдавецтве, ці можете прапанаваць яго для афармлення сваіх кніг, адразу ж прыгадаў яго, адразу ж папрасіў яго, і вельмі яму здзячнасцю ён пагадзіўся на гэта. Ну, конечно, вельмі важна мастацкае афармленне. А вот на ваш погляд, мастакі, яны па-рознаму таксама глядзяць на вот ролю сваю ў афармленні дзіцячых кніжак. Я ведаю, што ёсць таленавітыя, цікавыя мастакі, якія дазваляюць сабе ў афармленні дзіцячых кніжак, ну, вось такія сучасныя формы, тонкія, графічныя, жывапісныя працы, але яны, можа быць, Не чапляюць дзіцяці. Да, яны, можа быць, не для дзяцей. З гэтым таксама згодны, што найперш трэба абіраць тое, што адпавядае псіхалогіі дзіцёнка. Таму што тое, што цікава даросламу, не заўсёды кране душу дзіцёнка. А найперш трэба думаць о дзіцяці. Таму што дзеці хочуць бачыць зайчыка, так. А не ўяўленне, так сказаць, добры мастака. вочы абавязкова вялікія, у якіх адлюстроўваецца душа таго героя. Безумоўна ж. Фарбы павінны быць мяккія і каляровыя, таксама, каб не разала вока. Ну, трэба шмат чаго ўлічваць. Менавіта то, што за краіне дзіцяці, тут таксама маеце рацыю. Цалкам згодны. Ну і цяпер вот такое пытанне, якое, можа быць, вам пытанне я не задаў, а вы хацелі, каб я задаў бы гэтае пытанне? Напэўна, на чым бы яшчэ хацеў папрацаваць. Ну, калі ласка, адказвайце. Ну, зараз напісаў п'есу па адной са сваіх казак, прапаную тэатрам. Адзін з тэатраў зацікавіўся, буду спадзявацца, але таксама доўгая праца. І да свайго фэнтэзі напісаў кінасцэнарый. Зараз я надзейнічаю конкурсу Міністэрства культуры і Беларусфільма. Ну што ж, дзякую вам за гутарку. Я ведаю, што яшчэ вось зусім нядаўна у вас быў юбілей, 50 гадоў. Это такая хорошая дата. І я жадаю вам плёну, поспехаў, жадаю здзяйснення вашых творчых задум. І нагадаю нашим тэлегледачам, што сённяшнім маім госцем быў дзіцячы пісьменнік Олег Грушецкі. Усяго найлепшага, да пабачэння, да сустрэчы.